Нягледзячы на маразы, у работнікаў лясгасаў гарачая пара. Студзень і люты – самыя спрыяльныя месяцы для збору шышак, ёлкі і хвоі. Збіраюць іх на спецыяльных лесанасенневых плантацыях, на дрэвах з палепшанымі спадчыннымі якасцямі. Работніца лясгаса Тамара Рыцько займаецца гэтай справай ўжо 4-ты год. За дзень збірае ад 15 до 18 кілаграмаў. Ну, эта работа тяжелая, конечно, погодные условия, у нас такие вот и дождь, и снег. Половину по земле ходит, половину, ну, вписываемся, в норму мы вписываемся. Далей ураджай шишак з усёй вобласці трапляе на перапрацоўку ў Івацэвіцкі селекцыйна-насенняводчы цэх. Спачатку шишкі некалькі дзён адлёжваюцца ў халодным памяшканні, каб пазбавіцца ад залішняй вільгаці. Потым дасканала сартуюцца ўручную. Адсарціроваем, каторая засмоленая шишка, паражонная вредзіцелямі і прашлагоднюю, каторая яна ўже не падходзіць. Працэс перапрацоўкі шишак на насенне даволі складаны. Ён уключае ў сябе таксама сушку ў спецыяльных шафах з пэўным тэмпературным рэжымам. Гэта патрэбна для таго, каб шишка раскрылася, але важна яе не перасушыць, каб захавалася ўсходжасць і іншыя ўласцівасці. На наступных этапах шишак выбіваюць насенне, яно абяскрыльваецца і прасейваецца. Захоўваць такія зярняткі ў халадзільных камерах можна да 10 гадоў. По Ивацевскому лесхозу шишка уже собрана на процентов 70. Других лесхозов области у нас поступило 25 тонн, из них переработано 14. И получено семян порядка 150 килограмм. С целой тонны шишек отрымливается усяго каля 10 килограммов насення. Не дивно, что яно, набытое такими намаганнями, тут на вагу золота. Па выніках лабараторных аналізаў насенню прысвойваецца класнасць. У Івацэвічах яна заўсёды першай і другой ступені. Маленькія ёлачкі і хвоі тут узыходзяць у 95 выпадках са 100. В теплице у нас здесь выращивается ёлачка. Здесь находится в теплице около 400 тысяч сеянцев. Ёлочка уже растет второй год. Вот, на доращивании по весне мы ее будем школить, высаживать на поле. И дальше она будет расти вот, и нас радовать. Усяго сёлета ў Брэсцкай вобласці плануюць нарыхтаваць больш за 150 кілаграмаў насення хвойных дрэў. І ўжо ў красавіку пачнуць высаджваць у глебу будучыя бары і ельнікі. Алена Ракус, Людмила Салдзіна, Юрый Цітоў, телерадыёкампанія «Брэст».